Некалькі месяцаў таму затрымалі майго блізкага чалавека і, канешне, на сілавых каналах выйшла пакаяльнае відэо, яно такое даволі класічнае, чалавек там гаворыць, што яму сказалі. І я зразумела, што я гляджу это відэа, і мне не так больно, не так страшно, хаця это блізкі мне чалавек. Я да гэтага нібыта прывыкла. Скажыце, ці это вось тая гісторыя з дегуманізацыяй? Да, безусловно. Дело в том, что психика, она имеет определенные способы, да, защиты, адаптации к существующей действительности, даже к такой страшной действительности, как, например, война, насилие, да, репрессии, пытки. Человек, он начинает как бы привыкать, то есть адаптироваться разными способами. Да, один способ, ну, это такой способ психологической защиты, их на самом деле много. Вот чтобы не сойти с ума от вот этой вот негативной информации, да, я лучше буду как бы не замечать. Ну, это же про него, это же не про Ну меня, так. например, да, там бомбы летят кому-то на голову, они помирают, но это ж они помирают, это ж не я. То есть головой как бы понимаю, но Но уже эмоционально не так стараюсь болит, не так. включаться, да. Добрый дзень, паважаныя гледачы і глядачкі. Гэта зноў праграма трэба пагаварыць. І сёння мы з вами абмяркуем тэму, што за з'ява такая дэгуманізацыя, альбо простымі словамі, як людзі расчалавечваюць людзей. Разбірацца з гэтай з'явай мне дапаможа крызісны псіхолог, спецыялістка па працы з траўмай Алена Грибанова. Добрый дзень. Добрый день. І это такая з'ява, якую я бачу, і шмат хто пераймаецца, што вось мы сталі спакойней ставіцца да гвалту. Што это за працэс, як он адбываецца ў людзей? В какие-то моменты истории это всегда присутствовало, ведь можно привести очень много примеров. Да, например, времена Второй мировой войны, да, немцы все плохие, да, даже игра была такая в русских там и немцев, да, то есть условно в хороших и плохих. Или, например, Расізм у ЗША, альбо іх стаўленне да карэнных народаў, альбо тая ж фашысцкая Германія і габрэі. То бок натуральна, гэтых прыкладаў шмат. Але вось у нашым з вамі супольнасці цяпер, нібыта ў 20-м годзе было так балюча, а цяпер мы глядзім і прымае это, ну, то есть як дадзены, як не ведаю, як надвор'е, як штосьці, на што мы не можам паўплываць. есть такое понятие, как, например, вытеснение. Да? То есть я не буду думать об этом. Я вот хожу на работу, получаю зарплату, там, занимаюсь своим, да, делом, а то, что с моими соседями, там, с близкими, знакомыми, с родственниками, ведь на самом деле в Беларуси там нет семей, где бы кто-то не пострадал. Это Да? так. Это понятно. Я не буду думать об этом. Вот просто не буду об этом заморачиваться. А цяпер давайце мы пагаворым з чалавекам, які займаецца даследаваннем людзей, што працуюць унутры сістэмы, і запытаем, як ён бачыць эвалюцыю цих людзей альбо іншыя змены. Менавіта я гавару пра чыноўнікаў, і я рада вітаць у нашай студыі блогера, а таксама кандидата на пост старшыні Рудабельскага райвыканкама Андрэя Павука. Андрей, добрый дзень. Добрый день, коллежанки. Ты вже не першы год займаешся такім даследаваннем людзей, якія працуюць у структуры дзяржаўнай. Ці можаш ты апісаць нейкі агульны образ, што это за людзі, якія ў іх погляды на свет? Па-першае, гэта закладнікі. Яны знаходзяцца ў турме, трэба разумець. Па-другое, яны баяцца, яны напужаныя. І па-трэцяе, яны вераць у розныя канспіралагічныя тэорыі. О. Чаму ты вось займаешся такой дзіўнай справай, ты тэлефануеш розным людзям у розных дзяржаўных структурах і выводзіш іх такога з зоны камфорту. Чаму ты этим займаешься? Гэта акцыя як-то прямога дзеяння, калі ты можаш паглядзець, чым жывуць твои ідэалагічныя апаненты, таму што гэта важна вельмі, каб назіраць здароўе грамадства якое, здароўе сістэмы, здароўе чынавенства. Па-другае, ты собіраеш фактуру на будучыню, магчыма, на будучыя судовыя працэсы. І па-чацвёртае, гэта для нашых нашчадкаў, гэта вось архіў для гісторыі, як гэта было, і, магчыма, некаторыя людзі будуць пісаць, можа, дысертацыі якія-небудзь на падставе гэтых матэрыялаў, што я раблю.
А што цябе больш за ўсё ўражвае ў гэтых размовах? То бок я хачу цябе папрасіць распавесці, можа, канкрэтныя гісторыі. А больш за ўсё ўражвае, што людзі гатовыя прытварацца, Мгм. яны баяцца, і ўражвае, што здавалася раней, што да такога абсурду не можа дайсці, але дашло, і ведаеце, яшчэ ёсць куды даходзіць. Такі аптымістычны песімізм пануе, і ўражвае, што гэты людзі гатовы падпарадкоўвацца гэтаму абсурду. А што для цябе было самае абсурднае, вось, напрыклад, за апошнія паўгады? Ну вось, напрыклад, такая сітуацыя абсурдная, калі я тэлефаную ў МУС, Міністэрства ўнутраных спраў, на прамой лініі, і кажу, патлумачце мне, чаму Коля Лукашенко з баявой зброяй хадзіў. Ну, напэўна ж, павінна быць некае тлумачэнне гэтаму. І яны нервуюцца, ўсе кідаюць слухаўку, крычаць, што я дурныя пытанні задаю чамусьці, і што не будуць на правакацыйныя пытанні адказваць. Ну, гэта так дзіўна. Яны так гэта і хваляцца сваёй канстытуцыяй, а береш ту канстытуцыю, чытаеш, такі не разумееш, а навошта яны пішуць, для каго? Так вы ўжо скажыце, што па панятках трэба жыць. А шмат хто ўжо з чыноўнікаў баіцца твайго тэлефанавання. Як ты да гэтага ставішся? Нармальна. Ну, як-то. Ну, я заслужыў, я багата працу веду з імі. Ведаеце, гэта ж такая праца, што яны самі павінны як-то рэфлексіраваць, яны самі павінны зразумець, што нейкі павук без роду, без племені можа іх заставіць хвалявацца і як-то перабувацца там дзесьці ў думках, задумвацца. Ведаеце, таму ж нас і агароджваюць экстрэмісцкімі, крыміналізуюць нас, крыміналізуе нас дзяржава, таму што агароджвае вот гэтымі артыкуламі экстрэмісцкімі, крымінальнымі, таму што у іх няма іншага выйсці, як палохаць людзей, таму што ім ніхто не верыць. І у тым ліку чыноўнікі ім не вераць, а павук ужо ў іх аўтарытэт, як-ніяк, усё ж такі. Знаходзяцца людзі ў ідэалагічнай турме. Ну так. А яны не для гэтага нарадзіліся, яны не для гэтага як-то кар'еру сваю рабілі. Ёсць адзінкі такія ідэйныя фанатікі, типа Карпенкова, Азаронка, дурныя людзі. Ну, а у цэлым я адчуваю, што у чыноўнікаў туга, асабліва ў Міністэрстве замежных спраў. Вось там хорошыя працаўнікі работаюць. А чаго ты ездзіў да мяжы віншаваць этих людзей з Новым годам? Таму што яны ж уже з незнаёмых нумероў не падымаюць. У скайпе не можна так зрабіць, каб вызначаўся нумер беларускі, калі ты тэлефануеш, каб яны нічога там не баяліся слухаўку падымаць. Таму ты едзеш да межы, дзе бере аператар беларускі, і ў іх ужо ў тэлефоне вызначаецца беларускі нумар, і яны так ахвотна падымаюць. Якая была рэакцыя? Ну вось Шчоткіна, напрыклад, калі пачула, што Андрэй Павук звоніць, яна нешта рассмяялася. Ахаха, што вы хочаце? Я падумаў, што яна мяне пазнала, а потым я зразумеў, што яна проста, напэўна, здзівілася, што ёй нехта так свавольна тэлефануе і гаворыць: Мар'яна Шчоткіна, прывітанне. Ну, напэўна, яна падумала, што недзе былі знаёмы так неафіцыйна. Я так-то, з Новым годам вас і з новай уладай. Она такая: з якой новай уладай? Ну, говорю, вось Ціхановская, Вечорка там, напрыклад. Она такая: нет, у нас адзіная ўлада, Александр Григорьевич Лукашенко, наш урад і народ Рэспублікі Беларусь. Карпенкова тэлефанаваў, ён мяне жадаў, каб я здох, напрыклад. Таксама цікава паслухаць чалавека дасведчанага, просто жадае, каб я здох. Мы жадаем, каб Лукашенко здох, ён жадае, каб змагары паздыхалі. Все нормально. Это канструктыўны дыялог. Канструктыўны дыялог, ну так. Такое пытанне да цябе. Вось у рэчышчы нашай размовы мы абмяркоўваем дэгуманізацыю як з'яву, і, натуральна, раней ці пазней прыйдзецца неяк жыць усім разам. Як ты думаеш, а ці ёсць магчымасць вось гэтых людзей, якія ў сістэме там дзесяткі гадоў, можа быць, працуюць, у якіх ужо ёсць пэўны адбітак працы ў гэтай сістэме, ці можна іх выратаваць? Вось ты кажаш, што яны чакаюць выратавання, але ці можна это яшчэ зрабіць? Як на твою думку? Ці людзі ўжо як бы яны прынялі гэты стан, гэтыя правілы гульні і канец? Гэта выканаўчая ўлада, якая выхавана выконваць загады, і яна будзе падпарадкоўвацца любой уладзе.
Гэта большасць гэтых чыноўнікаў. Што яны сябе прадстаўляюць? Гэта людзі без характара, таму што яны дзеля кар'еры, дзеля сацыяльнага становішча пагадзіліся цярпець пакуты, трываць. Таму, калі мы прыйдзем да ўлады, яны таксама будуць ахвотна нам падпарадкоўвацца. Людзі, якія ідуць па пакліканні сэрца вось у гэтую дзяржаўную сістэму, ведаючы, да чаго яна прыводзіць, асабліва пасля 20-го года ўжо нават не хаваецца. Як ты думаеш, калі размаўляць з гэтымі людзьмі, калі іх там намагацца наставіць на шлях ісціны, ці можна это вось яшчэ зрабіць, альбо это людзі, якія все, я вось бачу, ведаеш, як такія рэйкі, я туды іду, і ты сам можаш пацярпець, намагаючыся іх выратаваць? Я адчуваю, што гэта працуе, што ім патрэбны спакой і камфорт гэтым людзям. Лукашэнка ім іншае не можа прапанаваць нічога іншага, як гвалт, страх, галеча. Вось, гэтыя людзі хочуць іншай улады, хочуць іншай краіны. Такія, як Азарёнак. Хочуць... Не, гаворка не пра Азаронка. Ну, а я вось менавіта пра такіх заряджаных людзей. Пра Азаронка. Ну што, Азаронак, праблема Азаронка, ці як яго не праблема, а як прывілегія, што ён проста не атрымліваў палкай па срацы. Што ён пакаранне не панёс. Калі ён бы панёс пакаранне па закону, тады б ён асунуўся, тады б ён задумаўся. А так у яго яму далі зялёнае святло на всю гэту агрэсію і прапаганду. Калі б ён атрымаў па заслугам, ён бы такім не быў. І гэта ўжо пытанне да органаў пракуратуры, іншых сілавікоў, чаму яны гэта захвочваюць. А захвочваюць яны таму, што прайгралі. І іншага ў іх рычага інструмента няма, каб уздзейнічаць на светапогляд людзей. Спасибо, Андрей. Очень, очень интересно. Но у меня вот как у специалиста, да, такой вопрос. Ты сказал, что присутствует такое массовое, да, мифическое, какое-то мифологическое мышление, отрыв от реальности, да, вот по твоему анализу. Я тоже это замечаю в тенденции вообще после 2020 года, вот с каждым годом его больше. Вот мне хотелось просто спросить у тебя, как, на твой взгляд, это проявляется вот у обычных людей? У звычайных людзей як гэта праяўляецца? Іх захвочваюць на то, каб яны жылі той павесткай прапаганды, якая пануе з дзяржаўных СМІ. Каб яны не рабілі вынікаў, каб яны не сачылі за рэальнасцю. Ну, гэта захвочваецца на дзяржаўным узроўні, таму што небяспечна, каб людзі рабілі вынікі самі і самаарганізоўваліся, яшчэ, не дай Бог, самакіраваліся. Я, калі ў Беларусі жыў, я таксама быў... Мне падабаліся тэорыі замоў, потому что гэта было легальна думаць пра Ротшильдаў, што яны з'яўляюцца прычынай тваіх якіх-то неўдач у Беларусі, тому што ж легальна беларускую ўладу ты не можаш абвінавачыць у гэтым, ніхто не будзе гэта разглядваць. А вось на кагосьці злосць можна кінуць на нейкіх там амерыканцаў. І як бы людзі, напэўна, гэтым карыстаюцца, гэты пар кідаюць сваю агрэсію, што недзе не ёсць ворагі, яны ахвотна гэта прымаюць, што вось гэта не мы вінаваты. Яшчэ ж трэба такую асаблівую рэч заўважыць, што людзям вельмі неўтульна разумець, што яны з дапамогай свайго маўчання і пакорнасці яны гэта ўсё робяць толькі горш сацыяльнае становішча і аддаляюць грамадства ад дэмакратызацыі. Ім за гэта сорамна. І лепш іх проста забыцца на гэта і прыняць тыя умовы, якія дыктатура ім прапановвае. Чалавек павінен зрэлы быць і мець у сябе адказнасць, адказваць за свае дзеянні ці нядзеянні. А з гэтым праблема ў грамадстве, таму што гэта крыміналізавана быць самастойным. Дзякуй за твой аналіз, дзякуй, што ты вядзеш тыя замеры, як ты сказаў, стану грамадскага стану. Здароўя сістэмы. І здароўя сістэмы, так. Дзякуй, Андрей. Да сувязі.
Давайте разбяремся троху, што это за з'ява ўвогуле дэкамунізацыя. Это калі пэўнаму чалавеку альбо групе людзей адмаўляюць у нейкіх правах, рысах, магчымасці мець асабістае меркаванне. Я в правильном боку думаю? Да, но я бы еще хотела дополнить, что с точки зрения психологии это, знаете, такое дитохромное мышление, то есть разделение на своих и чужих, на черное и белое. Яно вельми просто. Да, оно, с одной стороны, как бы человеку упрощает жизнь, то есть жить становится проще. Вот есть враги, и вот есть как бы друзья. Упрощает это жизни еще кому? Власти. То есть, это так ладно. Да. Причем какой власти? Как правило, не демократической, а тоталитарной власти. Да? То есть очень упрощает жизнь, раздели на своих, на чужих, и проще будут управлять. Опять-таки мы приходим к слову «проще». И кажется, и человеку жить с этим проще. Да? Но на самом деле не проще. Почему? Потому что это мышление, оно очень сильно ограничивает, да? То есть сужает кругозор до одной точки. Знаете, когда говорят, вот это моя точка зрения, это одна лишь точка на линии горизонта, сказал кто-то из классиков. Так. А так у тебя только два боки? А так, да, вот, пожалуйста, вот враг, вот друг. Але мы можем назіраць у Беларусі яшчэ такую з'яву, як прапаганда. Можна доўга абмяркоўваць яе якасць, такую даволі нізкую, балючую, але ёсць сам факт. І прапаганда — это таксама вельмі небяспечны інструмент. Ці это таксама частка дегуманізацыі людзей, і да чаго это можа прывесці? Пропаганда — это очень мощное оружие. Да? Не зря же есть такое выражение: с помощью пропаганды промывают мозги. То есть промытие мозгов — это пропаганда. Пропаганда всегда оперирует таким словом, как «должен». Ага. Вот вспомните даже наших родителей, которые там во времена советской власти, да, вот нас растили, ну, меня, во всяком случае, растили родители, и вот это вот долженствование всем и каждому, оно было всегда ты кому-то должен. Так? И всегда ты думаешь, что ты что-то не сделаешь, и, соответственно, да, ты уже там какой-то плохой, испытываешь чувство вины, например, да, или чувство страха, что ты там не сделал, оказался недостойным. Не отповедаешь. Так. Ну, за словом «должен» всегда стоит три базовые эмоции: страх, вина и гнев. И вот пропаганда, она, в общем-то, да, за счет, оперируя вот этими вот определенными паттернами, кстати, тонкими психологическими паттернами, в общем-то, делает из людей злых людей виноватых людей. И от этого еще больше злых. И еще от этого больше злых. И, соответственно, или те люди, которые уже устали быть злыми, устали быть вечно виноватыми, устали быть должными, да, они становятся какими? Они становятся обыяковыми, они становятся равнодушными. То есть я не могу, да, вот уже реагировать. А цяпер да нашай размовы далучаецца гарадзенец, галоўны рэдактар Мостмедіа Руслан Кулевіч. Добрый дзень, Руслан. Прывітанне. Руслан, у цябе вельмі цікавая гісторыя. Хіба што ты быў адзін з нешматлікіх людзей, які ў горадні мог патэлефанаваць з любым пытаннем мэру альбо іншым чыноўнікам, і табе гатовыя былі адказваць на іх. Так, даўно гэта было ўсё. 3 гады там, 4 ўжо, напэўна, хутка будзе. Ну, 4-й год пайшоў. Так, я меў доступ да гарвыканкама, да мэра горада ці старшыні гарвыканкама. І для незалежнага журналіста у такім крутым, файным горадзе, як Родна, гэта было круто мець такія кантакты. Але што адбылося 9-го? Такое адчуванне было, нібыта памяняліся людзі ці не памяняліся? Усё змянілася 11 жніўня, калі мяне затрымалі разам з жонкай, і я патэлефанаваў у аўтазаку да мэра і кажу, што мяне затрымалі. Вы казалі, калі мяне затрымаюць, то вы вызваліце. Он кажа, я нічога не могу зрабіць, навошта ты туди пайшоў? Я кажу, я працаваў, а на меня зрабілі сапраўднае паляванне. То есть меня разам з жонкай у краме затрымалі. Вось, 3 машыны прыехала, ну і ўсё, нічога ён зрабіць не мог. Пасля калегі тэлефанавалі яму, таксама ён сказал, што нічога не могу зрабіць. Пасля майго вызвалення я патрапіў у шпіталь, і калі ўжо выйшаў са шпіталя, я першым делам пайшоў у гарвыканкам, каб сустрэцца з мэрам і пагаварыць з ім,
чаму так атрымоўваецца, калі ён на розных прэс-канферэнцыях казаў, што вось сябр мой там Руслан Кулевіч, як так сябр, калі ты вызваліць мне не мог, ты ж мэр горада, калі яшчэ он і абяцаў, што вызваліць. Мне вельмі падабаецца глядзець твой праект, мы вернемся, і ты там записываеш людзей, якія з'ехалі з Беларусі не толькі пасля 2020 года, але і значна раней. Ці можаш ты апісаць нейкі агульны партрэт чалавека, які пакінуў радзіму? Ці ёсць у гэтага чалавека ўжо па-за межамі Беларусі пэўная такая практыка расчалавечвання тых, праз каго прыйшлося пакінуць Беларусь? Не, нават людзі баяцца расказваць там какие-то асабістыя гісторыі, но ёсць нават тыя моманты, напрыклад, калі людзі кажуць, тыя, якія адсядзелі былыя палітвязні, што былі у турмах, у калоніях тыя людзі, якія дапамагалі. Назіральнікі нейкія, там яшчэ розныя супрацоўнікі міліцыі, якія добра ставіліся і разумелі, і я нават успомніў свой выпадак у Гродні, калі мяне затрымалі. Я не ведаў 3 дні, што з жонкай маёй, і супрацоўнік падышоў да камеры і сказаў: вось, гэта здымачак, твоя жонка перадала, я яго вось тут павешу, за дверьмі, і ты пасля выйдзеш. Вось, і шмат хто з былых палітвязняў расказвалі, што былі добрыя супрацоўнікі, але шмат было і тых плохіх, якія злоўжывалі сваімі паўнамоцтвамі і здзекаваліся, як толькі маглі. А ты ж яшчэ запісваў цікавых гісторый людзей, якія пакінулі Беларусь да 2020 года, то бок якія в эміграцыі ўжо дзесяткамі гадоў. Скажы, як адбывалася іх рэфлексія наконт таго, праз каго яны з'ехалі? Я записываў гродзенцаў, якія з'ехалі пасля Другой сусветнай вайны. Гэта людзі, якім зараз 90-95 гадоў. Я хацеў іх запісаць, таму што гэта звычайныя градзенцы, яны ніколі нікаму не давалі інтэрв'ю, а праз іх мы можам убачыць сапраўднае жыццё. І гэтыя людзі, калі я прыехаў у 2020 году ў эміграцыю, яны мне так казалі, што Руслан, мы чакалі сваё вяртанне там праз 3 гады, праз 5 гадоў, але першы раз вярнуліся на сваю радзіму, свой родны Гродна, толькі ў 90-х годах, калі разваліўся Савецкі Саюз. Я бачу, што гісторыя паўтараецца, і трэба расказваць, трэба не забываць тое, што з намі было. Вось мы записывалі адну пані з Гданьска. Яна расказвала, як праходзіла вызваленне Гродна ў 44 годзе ў ліпені, калі праходзілі савецкія салдаты. Заўсёды яны думалі, што гэта такія, як яны казалі, што шапкі, пікі, коричневый, чума и так далее называли. А был такі солдат, які подзяліўся з ёй ежай, тушонку даваў, хлеб, і яна гэта так успамінае сваё дзяцінства, менавіта вось гэты момант ей запал у душу. І вось праз столькі гадоў яна мне гэту гісторыю расказвае, і бачу гэту цеплыню. Але пасля тыя самыя саветы вынудзілі іх з'ехаць у Польшу з Гродна. Былі таксама выпадкі, дзе афіцеры савецкія дапамагалі збегчы гарадзенцам, якіх уже впісалі ў спіскі на вываз у Сібір ці Казахстан. Яны заранёў казалі, што з'язджайце, бо вас ноччу прыйдуць правозіць там туды на ўсход. І людзі беглі з Гродна. Дзякуй шчыры, Руслан, за то, што падзяліўся сваім меркаваннем. Дзякуй вам, добрага дня. Чытайце «Мост». Да, вот мне хотелось бы немножко прокомментировать то, что говорил Руслан. На самом деле, мне кажется, знаете, вот немножко однобоко, да, говорить про то, что давайте вот мы сейчас будем выстраивать или подходить к какому-то диалогу. Мне кажется, это преждевременно. Во-первых, потому что диалог возможен, мне кажется, с точки зрения юридической ответственности, да, и юридического права в отношении тех людей, которые применяли насилие. Ну, например, сначала юристы будут определять, как говорится, ответственность тех, кто применял насилие, а потом уже с людьми, с которыми возможно диалог, следовательно, этот диалог можно выстраивать. Ведь на самом деле вот та
история, что кто-то один в тюрьме оказался добрый. Но начнем с того, что в тюрьме используют определенные методы, их учат этим методам, да, которые позволяют вот делить на хорошего полицейского и злого полицейского людей. Ці не падаецца вам, што вось такое стаўленне это якраз пра дегуманізацыю. Людзі ў турме ставіліся па-рознаму. Некаторыя, вось як вы апісвалі, так, яны выконваюць дзеянні, ім нармальна. Некаторыя, ну, бачна было, што ім падабаецца вот эта вот улада над людзьмі, а некаторыя туды прыйшлі, ну, пенітэнцыярная сістэма прываблівае розных людзей. І нам там, напрыклад, ну, там пакідалі там альбо троху больш ежы, альбо часцей ваду. Ну, і нібыта, мажліва, это зноў жа камусьці штосьці хтосьці навучаны, але я ўсё адно у гэтым бачу чалавечнасць, што чалавек нават у любых умовах у пэўны момант ён робіць выбар, як акурат пра свабоду, пра якую вы распавядалі, ці это пра іншае. Знаете, решать, насильник он или просто обычный служка, который пришел туда зарабатывать деньги, работать в тюрьму, но ему не нравится эта работа, например, да, но за эту работу хорошо платят. Но есть же такие люди. Вот не нравится ему работа, но платят, и он ходит на эту работу. Вот. Решать, наверное, юристу, не психологу. С другой стороны, вот это вот верховенство права, оно и дает и свободу, и гуманизм. Да? Оно дает отношение к людям, которое предполагает так, толерантность, оно предполагает определенное принятие, но в рамках закона. Але ж мы не пра дэмакратычнае грамадства гаворым, праўда? У Беларусі наўрад ці можна гаварыць пра такую свабоду. Калі чалавек робіць выбар і застаецца ў сістэме, тады ён, вось это ягоны крок на, так бы мовіць, цёмны бок. В первую очередь, это, конечно, закон, а если уже брать отношения, то надо смотреть индивидуально. Я вообще не склонна как-то всех, да, под одну гребенку, потому что у меня нет диатохромного мышления. Да, все хорошие или все плохие. Надо прежде всего смотреть индивидуально, да, вот как конкретно каждый человек, смотреть на его роль, на его статус, на его отношения, то есть если нельзя мерить там, человека только потому, что он, например, является катом, потому что он работает в силовом блоке. Он может работать в той области, например, структуры какой-то силовой, например, милиция, МЧС или вооруженные силы, которые к насилию вообще никакого отношения не имеют. Ну вот какими-то функциональными обязанностями, которые не связаны с насилием. Есть же там много всяких направлений деятельности, так? Але ці вось тое, што вы зараз гаворыце, это ўжо першы крок да таго, каб пачаць дамаўляцца паміж бакамі. Ці пакуль мы не разбярэмся юрыдычна, пра вот эту вот гісторыю лепей нават не кранаць. Мне кажется, начинать надо прежде всего с себя, да? Договариваться можно тогда, когда ты сам спокойный, успешный, да, и не берешь у людей их негативные эмоции на себя. То есть это твои эмоции, оставляя их себе, я смотрю как бы диссоциированно на эту ситуацию, включаю мозги и анализирую эту ситуацию с позиции не обиженного ребенка, а конкретного какого-то, знаете, такого целеполагающего взрослого, объективного, логичного. Они уже там как угодно захлебываются в своей злости, ну, как озаренок. Ну, окей, да, это ж его эмоции, он же их с собой домой носит, ну и пусть носит их на здоровье. А во-вторых, понимание процессов. Почему это так происходит? Сколько белорусов отучали от свободы, ответственности? Достаточно долгое время. Так? И почему мы сейчас удивляемся, что есть такая масса людей, которых называют ватным болотом, которые берут на себя ответственность ничего не делать. Потому что ничего не делать – это как бы вот такая вот копинг-стратегия, которая передавалась из поколения в поколение. Насамрэч, вельмі класна вы это сказалі, і ваше слово можна так выкрышталізаваць з іх 4 асноўныя пункты, то бок разглядаць не супольнасць, а чалавека у пэўны час, калі ён прыйдзе, падыходзіць да этой справы з халоднай галавой і мець крытычнае мысленне.
Дзякуй Так. шчыры за вашае бачанне, за вашы парады. Гэта была праграма «Трэба пагаварыць». Дзякуй, што паглядзелі нас. Калі ў вас засталіся пытанні, альбо вы хочаце падзяліцца сваімі гісторыямі, калі ласка, напішыце нам праз нашы соцсеткі, калі для вас гэта бяспечна. А калі для вас гэта небяспечна, карыстайцеся нашым сайтам Мария Help. Там вы можете альбо проста выгаварыцца, пакамунікаваць са мной, альбо задаць пытанне, і мы знойдзем адпаведнага спецыяліста. Дзякуй за ўвагу.